Сябры, сёння хадзіў на канферэнцыю новай Беларусі, хацеў спраўдзіць, ці наогул хтосьці ведае, хтосьці разумее, што трэба, што варта сёння рабіць, каб хаця б у нейкай агляднай перспектыве наблізіцца да тае новай Беларусі, пра якую гэтак шмат і прыгожа гаворыцца. Вось ці ёсць гэткае бачанне, ці ёсць разуменне без абстракцыяў, канкрэтныя дзеянні. Ну і вось што я пачуў. Што трэба зрабіць, каб нам дайсці да новай Беларусі? Ці ёсць нейкая канкрэтная дзейнасць, которую трэба взять, заняться, каб без воды? Заняться кому именно? Кому? Ну, у нас есть разные люди. Смотри, дело в том, что надо понимать, что каждый должен заниматься своим направлением, да? Кто-то, допустим, артисты, там есть там театры, они продвигают повестку, блогеры другую, ну и так далее. То есть надо четко понимать вот это разделение, и каждый должен заниматься своим определенным направлением, но в едином русле. А ёсць нейкае вось такое нешта агульнае для ўсіх? Ці вось кожны сваім займаецца? Не, агульно есть ценности, есть определенные ценности, которые должны быть у всех. Значит, ценности — это Беларусь без Лукашенко, ценности — это Беларусь без диктатуры, ценности — это подальше от России, значит, ценности — это европейский выбор, ценности — это выбор, как у нас привыкли, там, внеблоковый и так далее, это все чушь. Нам надо думать о том, чтобы вступать в НАТО, потому что это единственная гарантия безопасности. Беларусь находится в такое местоположение, что все время будет на нее кто-то зубы точить. Ценности — это менять отношения западных стран Америки к Беларуси. Мы не придаток, не сателлит России, мы не буферная зона, мы гордая европейская страна. Это наши ценности. Каб пабудаваць новую Беларусь, трэба пачынаць з сабе, трэба пачынаць размаўляць на беларускай мове, вывучаць беларускую гісторыю, трэба быць свядомым грамадзянінам сваёй краіны, ведаць свае правы. Я думаю, гэта тое, што непазбежна нас прывядзе да дэмакратызацыі нашай краіны і таксама да еўрапейскай перспектывы. Бо мы, беларусы, еўрапейская нацыя. Гістарычна, ментальна, мы будзем там, я перакананая. Ну, я б тут умоўна падзяліў твоё пытанне на два. Ну, каб была новая Беларусь, трэба, каб людзі разумелі, якая можа быць краіна. Пераймалі там лепшыя практыкі, і вся эміграцыя тут, якая сабралася, каб іх пераймала і даносіла і праз медыа, і такія каналы, як твой. А другая частка, што зрабіць, каб гэта змянілася? Канешне, гэта будзе таксама ўплываць. І тут, хутчэй за ўсё, спрацуе такая стратэгія мелкіх парэзаў для рэжыму. Бо шмат тут бачу людзей, якія, ну так, п'юць кровушкі рэжыму, падрызаюць крыдушкі, ёсць з кім аб гэтым паразмаўляць, што можна зрабіць. Я лічу, што менавіта гэта спрацуе. Я думаю, нам у першую чаргу трэба гэту новую Беларусь у саміх сабе неяк стварыць і разумець, так? Таму што калі мы самі не разумеем, што гэта і куды рухацца, то я не бачу сэнса гэта неяк маштабаваць на ўсю краіну і расказваць беларусам унутры Беларусі, як мы прыйдзем іх вызваляць, калі самі не разумеем. Увесь час ёсць нейкая сітуацыя, у якой трэба ургентным включацца як такая хуткая дапамога. Амаль усё, што мы робім, гэта такі фармат. Это і эвакуацыі так працуюць і персанальныя зборы, так працуе ўвогуле вся падтрымка, якую мы аказваем. Нешта здарылася, мы гэтую дзюрку закрываем. Канешне, гэта бесіць, таму што хочацца ўжо рабіць штосьці такое, што не будзе ліквідацыі наступстваў, а будзе нейкімі наступствамі для чагосьці ці для кагосьці. Але сённяшні этап такі, што вось, мы стаім на нашым перыметры, акружаныя з усіх бакоў негатыўнымі фактарамі, з маленечкім наборам пазітыўных фактараў, такіх як, напрыклад, наша внутрыбеларуская салідарнасць, як асоба Святланы Ціханаўскай, іны статус, які зараз яшчэ пакуль ёсць, дзякуй Богу. Гэта нейкія каманды, якія яшчэ могуць працаваць в умовах гэтай падвышанай таксічнасці. Таму я дакладна ведаю, што я буду рабіць заўтра. А вось што мы будзем рабіць заўтра, я табе таксама не адкажу, таму што толькі намацваюцца нейкія спробы рабіць такія кааліцыі, якіх будуць арганізацыі, кожная арганізацыя адказвае за нейкія свае субнакірункі, і гэтыя кааліцыі ствараюцца. Зараз у нас такая кааліцыя па палітвязнях атрымалася, дзякуючы таму, што мы ўжо 7 кампаній па дапамозе дзецям палітзнявольных правілі разам. Мы ўжо разумеем, хто што можа рабіць. Хтосьці верыфікуе заяўкі, хтосьці там прымае грошы, хтосьці выплочвае іх, хтосьці камунікуе з людзьмі.
І такім чынам праз вось такую працу я думаю, што гэтыя гарызантальныя сувязі яны будуць толькі ўзмацняцца і ў пэўны момант, калі мы пабачым, што ёсць акно магчымасцяў, туды трэба будзе ўшчыміцца з нейкай павесткай, якая у нас павінна быць гатова для гэтага, з нейкім планам рэформ, якія павінны быць ужо распрацаваны на гэты момант, з нейкім пакрокавым планам дзеянняў у першыя 3-6 месяцаў, бо вот гэта якраз той тэрмін, калі нешта можна будзе рэальна памяняць. Але гэта ўжо не да мяне пытанне, таму што я не заяўляю сябе як палітычнага лідара. У нас ёсць там палітычныя лідары, якія сёння ў прэзідыі шмат чаго расказвалі пра тое, як трэба рабіць альбо не трэба рабіць. Гэта больше пытанне да іх. Я працую рукамі і я в любым выпадку буду рабіць тое, што я ўмею. Я ўмею прыцягваць грошы, умею дапамагаць людзям. Вось гэтыя рэчы я буду рабіць у любой Беларусі, у старой, новай, не важна. Вось, так што я дастаткова аптымістычна стаўлюся да таго, што людзі дапамагаюць адзін аднаму і бачна, што гэтая салідарнасць захавалася. І ёсць гэтая культура ўжо паціху фармуецца, бо за 3 гады людзі рэальна, хто выехаў у свой час з Беларусі, ўжо сталі на ногі. Яны ўжо тут маюць працы, маюць грошы на тое, каб дапамагаць такім, як яны. Яны разумеюць, наколькі важна гэтая дапамога. І вось на гэтых базавых такіх прынцыпах, я думаю, і будзе базавацца наш поспех. Прапаганда беларускай мовы ў добрым сэнсе. Я для сябе гэта азначыла як вядучы накірунак уласнай дзейнасці. І як чалавек, які нічога не разумее ў палітыцы, але трошкі штосьці разумее ў гісторыі і ў культуры, я лічу, што гэта накірункі нашай патэнцыяльнай адукацыі, набыцця ведаў, якія насамрэч вельмі важныя. І пра гэта ўсе пастаянна забываюцца, што мы жывем не толькі тут і зараз, а мы жывем і ў перспектыве на далей. І гэта тыя рэчы, якія, можа быць, у гэтым самым маменце не прыносяць там грошай, славы, нейкіх вось момантавых перамогаў, але яны даюць нам фундамент для будучага нашага развіцця. Нягледзячы на ўсе гэтыя распрацаваныя стратэгіі, якія нібыта нарэшце з'явіліся. Пра ўсе гэтыя бачанні нібыта, што нам трэба зрабіць, чаго варта дамагацца і ўсё гэта такое, што вельмі так па пунктах вызначыў той жа самы Латушка, выступаючы ў нас на гэтай панелі. Яны, як на мой погляд, упіраюцца ў два галоўных пытання. Наколькі гэта рэальна зрабіць? Ну да, ёсць стратэгія. Нарэшце, на 3-й год выпрацавалі нейкую стратэгію, стратэгічнае бачанне таго, што рабіць, куды рухацца. Але наколькі рэальна гэта ажыццявіць, гэта раз, а другое, а хто гэта будзе рабіць? Калі ўсе пастаянна скардзяцца, што не хапае людзей, што няма каму займацца і ўсё астатняе. Ну, а усе чакаюць, што а когда вы нам пераможаце рэжым? І на гэтым ўсё спыняецца. І таму, насамрэч, можна-то зараз распрацаваць па выніку канферэнцыі вельмі прыгожыя канцэпцыі, бачанне і па пунктах нават распісаць, што нам трэба зрабіць было бы, каб дамагчыся перамогі і вяртання нарэшце на радзіму, але ўсё потым упіраецца ў рэчаіснасць, которая не вельмі, скажем так, прыемна выглядае. Ну а калі вернуцца да майго пытання, ты сам конкретно мог бы сфармуляваць, што варта, што трэба рабіць? Не мог бы. Насамрэч не мог бы, таму што першае, што прыходзіць у галаву, гэта трэба ўсім аб'яднацца, аб'яднаць усе намаганні, усім ісці ў адным накірунку, але я выдатна разумею, што з аднаго боку, нават пачынаючы ад Зянона Станіславовича і працягваючы тым жа самым узгаданым сёння Латушкам, усе кажуць, ну а ці трэба гэтае аб'яднанне, а ці магчыма аб'ядноўвацца, а як аб'яднацца, то есть гэтага ўжо не будзе. А калі гэтага не будзе, то тады далей, а наколькі рэальна дамагчыся ўсіх гэтых мэтаў, якія мы перад сабой ставім. Таму, можа быць, сапраўды, ўсё ж такі, як это кажуць, ёсць жа ж такая сітуатыўная нейкая кааперацыя, кааліцыя, разуменне таго, што да, я, можа быць, на адным полі там не сяду, там, я не ведаю, там с Латушкай, з Цэпкалай ці з Пазняком, ну але калі мэта адна, то, можа быць, ўсё ж такі неяк прысядзем і зробім справу. На самой справе это вельмі вялікі запыт менавіта на гэтую супольную пазіцыю. І калі думаць стратэгічна,
то вельмі важным на сённяшнім этапе з'яўляецца фармулёўка, што ж такое для нас это новая Беларусь. Бо в теории все, конечно, заявляют, что есть план, что есть стратегия, але калі пачынаць разбирацца, вельмі мало людей дакладна уяўляюць ту краіну, да якой мы ідзем. І на сённяшнім этапе стратэгічна верным было б менавіта прагаварыць каштоўнасна і якасна, якой павінна выглядаць тая краіна, тая новая Беларусь, да якой мы імкнемся. Мое бачанне новой Беларуси — это Беларусь евроинтеграция, это Беларусь у НАТО, это демократичная Беларусь, это национальная Беларусь, свободная Беларусь. И першае, что я лічу моим асабістым меркаваннем, палітыкі такого ўзроўню, которые тут выступаюць, яны павінны заяўляць і патрабаваць ад прадстаўнікоў іншых краін, іншых дзяржаў, парламентаў, всіх структураў аб прызнанні Беларусі акупаванай дзяржавай. Таму што немажліва казаць, што Беларусь з'яўляецца саўдзельнікам Расіі ў агрэсіі і ў той жа час казаць, што ў Беларусі няма сваіх легітымных прадстаўнікоў і Лукашенко не з'яўляецца прадстаўніком легітымным Беларусі. Это супярэчыць як. Ну і вось калі прынамсі некаторыя, скажем так, дзяржавы пачнуць это прызнаваць, што Беларусь з'яўляецца акупаванай дзяржавай, акупаванай тэрыторыяй, пасля гэтага мы маем права заяўляць, што нашыя палітвязні насамрэч з'яўляюцца палітзняволенымі. Палітзняволеныя з'яўляюцца вайсковапалоннымі. І вось тут, я так думаю, канешне, гэта далёкая перспектыва, але калі закончыцца вайна, а яна закончыцца, пасля заканчэння вайны усіх палітвязняў, то бок у нашым выпадку вайсковапалонных, усіх вайсковапалонных мяняюць на ўсіх вайсковапалонных. Іх можна будзе патрабаваць ад дзяржавы, которая прайграла ад Расіі, каб іх аддалі, ну я не ведаю куды. Хай это будзе Польша, хай гэта будзе Украіна, калі на той момант яшчэ Беларусь будзе пад уладай якой-нибудь умоўнай Качанавай ці там, не ведаю, Карпенкова ці нават Лукашэнкі. Гэта шанец для палітвязняў. А цяпер іх проста забіваюць. Мы ж бачым, што это робіцца. Не дарма Светлане Ціхановскай паказалі, як выглядае яе муж. Каб яна, можа, это был сігнал, каб яна паводзіла ў сябе ў якіхсьці рамках. Можа, это толькі здагадвацца можна. Не дарма забілі Алеся Пушкіна. Не дарма ад Андрэя Пачобута няма ніякіх звестак. Нават у ШИЗа ці ў ізалятары ён сядзіць. Гэта павольнае забойства. І гэтыя садысты будуць гэтым насаложвацца. А ў нас ёсць такі шанец. Шмат хто вот і тут прысутных кажуць, што не, ну гэта неверагодна, гэта немагчыма. Немагчыма гэта леапарды і F-16 в Украіне. А на пачатку давалі проста джавелініны і энлау, шайтан трубеты. Давайте таксама ісці да немагчымага. Трэба ставіць сабе мэту, ісці да яе. Вось калі гэта будзе агульная стратэгія, галоўная, а галоўная это Беларусь. Беларусь наша галоўная. Як мінімум 100% это кожнаму на сваім месцы глядзець, што можна зрабіць шляхам маленькіх крокаў для набліжэння новай Беларусі. Сачыць, цікавіцца палітыкай, сачыць за тым, што адбываецца, не махаць рукой, калі раптам аказваецца, што хтосьці з палітыкаў не такі святы, як ты думаў, альбо што няма адзінага богам дадзенага шляху, які палітык табе можа сказаць. І у чаканні такой магчымасці, якую хутчэй за ўсё ніхто не будзе чакаць, калі яна здарыцца, мовна кажучы, стаць пад сцяг. Тады, калі на это будзе час. Першае, гэта браць усе тыя факты злачынстваў, якія здзейснены рэжымам Лукашенко ў сувязі з вайной супраць Украіны, бо гэта нам падаецца найбольш рэальны накірунак, калі мы можам хутчэй за ўсё прыйсці да адказнасці. Мы кажам пра злачынствы супраць украінскіх дзяцей, незаконнае перамяшчэнне, і гэта ўжо канкрэтныя дакументы, якія перададзены ў адпаведнасці з міжнароднымі правіламі ў офіс прокурора міжнароднага крымінальнага суда, і яны прыняты да разгляду.
Это уже галоўна. Аналагічныя дакументы перададзены генеральнаму прокурору Украіны. І гэта крымінальная справа па факту незаконнага перамяшчэння і пераадукацыі украінскіх дзяцей з удзелам рэжыму Лукашэнкі. І гэта крымінальная справа, якая ўжо ідзе, следства ідзе. Вось гэта две канкрэтныя рэчы. Наступнае. Гэта велізарная праца, таму што да гэтага яшчэ далучаюцца зараз дадатковыя матэрыялы. Гэта пошук дзяцей-сірот. Мы знаходзім канкрэтныя асобы, дасье, і мы працуем з амбудсменам украінскім, каб дапамагчы украінцам вярнуць гэтых дзяцей. А гэта дапамога Украіне. А наступная канкрэтная рэч — это злачынствы супраць чалавечнасці, бо мы стаміліся чуць, што нашых катуюць, збіваюць, паміраюць у турмах, на жаль, што здзек ідзе абсалютнай з людскасці, і гэта ўсё злачынствы супраць чалавечнасці. І ўсе збіраюць факты. Окей, мы сабралі гэтыя факты, мы падрыхтавалі прававы аналіз, як у першай сітуацыі, так і іншай, бо факт фактам, але ж гэта трэба прааналізаваць. З'яўляецца гэта факт прыкметай злачынства. І вось разам з літоўскай партнёрамі Justice Hub мы зрабілі справаздачу па фактах злачынству супраць чалавечнасці. І зафіксавана ў ёй 136 тысяч ахвяраў. Это жудасная лічба, але это не конец, это яшчэ, на жаль, працягваецца. 136 тысяч. І вось там сабраліся юрысты з нашым удзелам таксама, якія акрэслілі механізмы, а як гэтыя факты, доказы перавесці ў адказнасць. І вось мы пачалі ўжо некалькі тыдняў як гэтым займацца. Гэта таксама міжнародны крымінальны суд у Газе. Гэта стварэнне спецыяльнага міжнароднага трыбунала адказнасці за злачынствы супраць чалавечнасці. Гэта цяжкая справа. Я баюся, што тут можам патраціць шмат гадоў, але таксама яе варта рабіць. Ну, я не хацеў бы гады, конечно. Таму мы шукаем інструменты як мага хутчэйшы. Хутчэйшы інструмент — гэта універсальная юрысдыкцыя. Я думаю, што восенню будзе скварчэць на патэльні пад адным месцам у аднаго вусатага чалавека. Восенню будзе адбывацца, я не маю права сказаць, але спадзяюся, што некаторыя рэчы з'явяцца. Так вось гэта другі элемент, што канкрэтна, а гэта 24/7. Гэта праца, калі людзі, калі рыхтавалі нават дакументы ў Гагу, пазней з літоўскімі партнёрамі проста не спалі. Хочаце верце, хочаце нет, ну проста не спалі. Пазней санкцыі. Я не кажу, што санкцыі вырашаць все нашы праблемы. Не. Я ніколі не казаў, але ці яны павінны быць? Павінны. Бо а што міжнародная супольнасць можа даць нам леапарды ці F-16? Ну, будзем шчырымі, не даст. Значит, это інструмент ціску і дэстабілізацыі і адказнасці рэжыму. І тут, конечно, это пастаянная барацьба з партнёрамі. Барацьба, на жаль, з партнёрамі, каб іх пераканаць. Ну і тут пачаліся нейкія зрухі, бо ў іх ёсць уже разуменне гарманізацыі санкцый. Нельга уводзіць у адносінах Расіі адны, у адносінах рэжыма Лукашэнкі іншы. І гэта, прабачце, з сакавіка 2022 года. Я тады, памятаю, з сакавіку правёў 17 сустрэчаў з міністрамі замежных спраў, намеснікам міністрам. Я не казаў пра гэта ў пабліку, так гучна не крычаў, але пераканаць іх у тым, што нельга праводзіць негарманізаваную санкцыйную палітыку. І яны, прабачце, пераканаліся толькі зараз. Бо яшчэ знайшліся тыя, хто хацеў выкінуць яшчэ калійныя ўгнаенні з санкцыйных спіскаў. Наадварот сказаць, прадавайце, зарабляйце мільярды. Это былі вельмі складаныя перамовы. Это сотня сустрэч. Гэта дзесяткі лістоў. Да кожнай палітычнай партыі Партугаліі дайсці. Уяўляць, да прэзідэнта Партугаліі, папрасіць еўрадепутатаў, і яны кіруюць больш за 50 дэпутатаў ліст да прэзідэнта Партугаліі. Гэта падключыць партугальскія СМІ. Гэта, ну, стварыць нават факт вось гэтай доказнай базы, што Беларусь Калій фінансуе вывоз дзяцей, і калі ты ім кладзеш на стол, яны таксама, прабачце, некаторыя палітыкі варочаюць галавой, ну і што? А нам трэба дапамагчы вось з голадам у свеце. Мы кажам, прабачце, дзе голад? Пакажыце, на які менавіта элемент голаду ўплываюць беларускі калій. Это аналіз афрыканскага рынка. Это аналіз кожнай краіны, якая купляла ў Афрыцы беларускі калій. Кожнай. І это же колькі трэба было эканамістам прапрацаваць. А іх 2,5 чалавекі. Іх же няма дзесяткаў, 2,5 чалавек. Ну, вот гэта канкрэтыка. Будуць зараз, я спадзяюся, амерыканскія санкцыі. Мы павінны гэты ціск. Я бы хацеў, каб яны былі моцныя, адначасовыя, магутныя, шокавыя, якія збіваюць з ног рэжым. На жаль, партнёры не ідуць, але мы таксама не скрочым з гэтым накірунку. Ну і матывацыя людзей, інфармацыйная падтрымка. Мы вельмі актыўна інфармацыйна працуем у Беларусь. Мы стараемся выкарыстаць все сацыяльныя медыа і міжнароднымі партнёрамі, бо калі Беларусі няма ў фокусе, то яны ўвогуле не хочуць займацца нашымі справамі. Не глядзяць нашу вочку, кажуць, ну да, мы разумеем, мы переживаем за вас, мы з вами, і нічога не адбываецца. Ну, але ўжо больш за мандат, як кажуць, выходзіць, гэта
КДБ Губазік, напрыклад, прызнанне тэрарыстычнымі арганізацыямі Літва і Чэхія. Гэта канкрэтная праца і гэта пастановы адпаведных парламентаў. І на гэтым нельга спыняцца. Прапанаваў гэта польскаму ўжо парламенту некалькі разоў. Ну паглядзім, пабачым. Што тычыцца іншых задач, ну я кажу заўсёды пра сілу. Бо пакуль мы не маем сілу, мы нічога не зробім. Сіла гэта вось прэсінг, які можам зрабіць правовыя санкцыйны, але сіла ўнутры, актывізм падпольны у Беларусі. Тут мы не спецыялісты, я скажу шчыра. І вось важна, каб былі людзі, якія за гэтым заняліся прадметна. Ёсць план перамоги, я его крытыкую, не крытыкую, існуе, не існуе, эфектыўна, неэфектыўна. Але хтосьці прапанаваў альтэрнатыву? Ніхто. Так вось давайте прааналізуем, гэта зробім, ручкамі зробім проста. Наступна гэта дапамога нашым хлопцам, якія сёння змагаюцца ў Украіне. Яны ж змагаюцца, мы ж разумеем, за што? За вольную Украіну, але за вольную Беларусь. Рабіць тое, што ты лепш за ўсё можаш рабіць. Ну, калі ты там журналіст, то павінен працягваць сваю журналісцкую працу. Не трэба там ісці адразу ў войску, бо некаторыя так, ну, і я ў першую там, калі пачалася хваля, пайшоў там у полк Каліновскага, але ж я не ваяр, у меня не было ніякай падрыхтоўкі. То бок, ну, я лічу, што ўсе павінны рабіць там, дзе яны могуць зрабіць больш за ўсё. Я, можа, удакладню толькі, просто, ну, вот калі вот просто рабіць кожны, што ўмее, і што ці не атрымаецца так, што, ну, жывіце, і вот, ну, як бы, ну, а з рэжымам-то што рабіць, разумееш? Ці ёсць нейкае адрозненне, да, вось у тым, што рабіць, бо тое ж самае можна сказаць і проста ў жыцці, разумееш? Ну, працягваць барацьбу, працягваць расказваць праўду, калі ты, напрыклад, журналіст, бо я, ну, расказваю як журналіст, больш там блогер. Ваяры павінны, ну, там, змагацца, больш нарашчваць моц. То бок павінна быць там, ну, не толькі адзін полк Каліновска, напрыклад, ну, і каб казалі не толькі пра полк Каліновска, но і пра астатніх добраахвотнікаў. Няхай там будзе 5 такіх палкоў. То бок мы павінны нарашчваць моц, як вось гэтую сілавую, так і тут грамадскую. То есть рабіць там, ну, вось, там ёсць арганізацыя рух, там ёсць арганізацыя паспалітая рушэнне, ёсць ветэраны. Чым больш гэтага будзе кансалідацыя паміж гэтымі арганізацыямі. Ну, гэта тое, што нам і патрэбна. Ответ на вопрос, как сделать Беларусь свободной, сейчас у меня нету, кроме того, что продолжать делать то, что мы делаем. Потому что если ты остановишься, то у тебя не будут приходить каких-то новых идей, не будет новых окон возможностей и так далее. Это если остановиться. Но если продолжать делать хотя бы то, что у тебя получается на данный момент, то в итоге со временем что-то может подвернуться, грубо говоря. И можно в итоге к чему-то прийти, но останавливаться точно не вариант. Па-першае, я думаю, што трэба ўсім зразумець, што ідзе вайна. Гэта самае галоўнае усведоміць то, што ідзе вайна. І Беларусь гэта не проста дзесьці там побач з вайной, а Беларусь уцягнута ў вайну. Ну, літаральна уцягнута ў вайну. Зараз там знаходзіцца ядравая зброя, гэта еще больш небяспекі. Зараз там знаходзяцца вагнераўцы. А калі праглядзець гісторыю, там, дзе знаходзіліся вагнераўцы і трэнавалі чьи войскі, там заўсёды адбываўся вайсковы пераварот, і заўсёды хунта захапляла ўладу. І калі людзі не бачаць гэтага і думаюць то, што ў Беларусі можа такога сцэнара не атрымацца, то што у Беларусі проста захопяць уладу расейцы. І гэта ўжо вайна, і гэта будзе яшчэ больш цяжка. Гэта першае, што трэба ўсведоміць, то што Беларусь зараз у вайне і ў вельмі вялікай зоне рызыка. Быць праглынута Расіяй поўнасцю. Трэба падтрымліваць войска усімі спосабамі. Самае галоўнае гэта падтрымліваць медыйна, асвечваць гэта. То, што ёсць вось полк Каліновскага, які мае права зайсці дамой са зброяй у руках. Гэта грамадзяне Беларусы, якія пацярпелі ў 2020 годзе. Гэта грамадзяне Беларусі, якія ведалі пра існаванне бел-чырвонага беласцяга еще задоўга да таго, як гэта стала мейнстрімам, груба кажучы, так? І то, што гэтыя людзі маюць права зайсці дамой. У іх беларускія пашпарты і гэтак далей. Просто зараз много там учутак. Вось хлопцы в Украіне знаходзяцца на кантрактах украінскага войска, яны там нічога не могуць, ім нічога там не дазволіць і гэтак далей. Ну, калі праглядзець там на РДК, Легіон Свабоды Расіі, таксама, ну, яны ж таксама ў украінскім войску, але гэта не заважае захадзіць там да Расіі і казаць то, што яны робяць вызвольчую аперацыю проціў рэжыма Пуціна і гэтак далей. Просто трэба падтрымліваць, а не неяк дыскрэдытаваць полк, то, што ён там дзесьці знаходзіцца пад чымсьці там кіраваннем і гэтак далей. Полк Каліновскага мае аўтаномнасць в Украіне. І все. І трэба просто
мець гэта жаданне вярнуцца дадому. Вось гэта самае галоўнае. А калі у цябе ёсць жаданне, ты разумееш, што табе рабіць. Ну, найперш трэба перастаць сварыцца, я лічу, таму што спецслужбы КДБ яны вельмі добра працуюць і можна бачыць па апошніх там скандалах, которые сталі часцей і часцей з'яўляцца ў СМІ, што ім гэта вельмі добра ўдаецца. Таму не трэба быць карыснымі ідыётамі адназначна. І трэба разумець і памятаць пра нейкую супольную мэту, якую дымсілы перад сабой вызначылі, так? Гэта праца на карысць Беларусі. І любое там сваё рашэнне, которое палітыкі, актывісткі, грамадскія дзеячы, розныя абсалютна структуры прымаюць, яны павінны грунтавацца менавіта на гэтым. А што карыснага гэта дадаць да Беларусі. А ці не працуем мы на сілавікоў, а не на новую Беларусь. Таму што вельмі выглядае, што маніпулююць людзьмі вельмі добра. Да? І мы бачылі там і раскол у байполе, который таксама як бы відавочна не павінен быў адбыцца. І гэта вось тая недапрацоўка, якая прыводзіць акурат рэжым да яго мэтаў, а не дымсілы Беларусі да новай Беларусі. Таму гэта першае, гэта абсалютна простае і даступнае, таму што мы все тут на канферэнцыях гавораць пра тое, што а што мы можам. Да? Мы там многія 3 гады ў выгнанні, хтосьці 2, хтосьці год, але тым не менш. Галоўныя падзеі все разумеюць будуць адбывацца ўнутры Беларусі. Так? І мы бачылі вось гэтую еднасць беларусаў зараз на марафоне, калі сабралі гіганцкую суму грошай для беларускіх палітвязняў. Гэта той прыклад салідарнасці, которая яшчэ магчымая, і тая форма падтрымкі, якая даступная людзям і ў замежжы, і зразумелая людзям у Беларусі. Таму што зараз большасць таго, што робіцца эміграцыю, спрымаецца людзьмі ў Беларусі, як гэта на нас уплывае, так? Ад чым гэта нам дапамагае. І я разумею, што гэтае пытанне, яно як бы зразумелае, але гэта не значыць, што не трэба нічога не рабіць. Просто трэба браць хаця б штосьці і рабіць хаця б гэта. Таму што, прынамсі, я ведаю, мне такое даносілі знутры Беларусі, што вось гэтыя ўсе спрэчкі, сваркі страшна раздражняюць. То бок гэта адбівае жаданне людзей увогуле кантактаваць з гэтым светам вонкавым і спрабаваць неяк там зразумець, а чым жывуць нашыя палітыкі ў эміграцыі. Так? Гэта кепска, гэта дэматывуе. То бок трэба рабіць штосьці, што можа матываваць не толькі эміграцыю, але і матываваць людзей унутры Беларусі, прынамсі верыць у тое, што вось гэтыя людзі, якія зараз тут робяць гучныя заявы, яны могуць яшчэ пасля і рэальнымі дзеяннямі. Я думаю, перш за ўсё беларусам не хапае веры ў сябе. Ясна, што вялікая траўма была для многіх, асабліва новай генерацыі ў 2020 годзе, хаця это вялікае дасягненне тое, што адбылося. Палітычнай перамогі не магло быць, але адбылася перамога над самімі сабой. Мы адчулі себе народам, адзіным, кансалідаваным, салідарным. Я думаю, што ў гэтым сэнсе поспех велізарны. А зараз вот ідзе час, Лукашенко ўсё роўна рэпрэсіі, людзі ў турмах. Он в войну включился. И что робить? Я думаю, что нам треба працаваць на завтра. Вот сегодня на завтра. А на завтра працаваць, это значит не просто лозунгами казаць, что мы вот лепшие, мы зробім, мы будем жить у европейской, белорусской Беларуси. Треба падрыхтаваць, я это называю программой позитивной Беларуси. Вот. Что мы можем? Які у нас потенциал? А он вельмі вялікі. И инфраструктуры, и адукация, і навуковий потенціал, технічний потенціал і так далі. І ми просто повинні, використовуючи те, що ми маємо, хоча Лукашенко трохи розбирає, ми повинні зробити програму, у яку повірять, наприклад, європейські партнери. Не просить допомоги гуманітарної, бо у нас вот розвалив Лукашенко країну, а просить включитися у перебудову Білорусі. Вона ж буде наступна перебудова, будемо мати надію кончаткова. Я думаю, что вот такой программы не хапае, хотя по розных накірунках есть выдатныя і ў офісе Ціхановскай, і ў іншых экспертаў. Есть выдатныя ідэі, пэўныя апісанні, але ў комплексе зрабіць, то это не павінен быць вялікі дакумент. На 50 сторонок. Што мы асноўнае робім? Думаю, што нам усім трэба заставацца беларусамі найперш. Менавіта вось гэта вся суполка, вся тая грамада, яна будзе будаваць, ствараць новую Беларусь, прыносіць дэмакратычныя змены ў нашу краіну. Нам трэба ўмацоўваць сваю суб'ектнасць, нам трэба думаць пра тое, каб захоўваць і сваю культуру, і свае сімвалы, і сваіх лідараў, падтрымліваць іх. Вельмі важна, што ў нас сёння ёсць моцнае палітычнае поле. Яно не без хібаў, яно не без праблем. Хтосьці можа сказаць, што нават яно ў крызісным стане, але яно развіваецца, яно не спыняецца.
вельмі важна, што мы захоўваем сябе і як палітычная структура, але тое, што мы здольныя па-ранейшаму прыводзіць столькі людзей разам, і гэтыя людзі прыходзяць сюды з надзей, і не проста прыходзяць сюды пакрытыкаваць ці скептычна ацаніць нейкія нашы дзеянні, прапановы. Людзі сюды прыходзяць за нейкай новай энергіяй і з жаданнем рухацца далей да нашых мэтаў вяртання ў Беларусь. Умацоўваць сваю суб'ектнасць, выбудоўваць новыя адносіны з новымі краінамі, альянсы выбудоўваць, не дазваляць здарыцца самому горшаму сцэнарыю і нават не гледзячы на гэта ўсё, думаць пра тое, як ствараць новыя атрыбуты нашай суб'ектнасці, тое, што мы нацыя, дзе б мы не знаходзіліся, мы застаемся беларусамі. Можна прывесці ў прыклад Ізраіль, габрэяў, якія доўгі час вымушаныя былі жыць без свае радзімы. Праз стагоддзі яны пранеслі гэтую здольнасць заставацца самімі сабой, цэлым народам, і ўрэшце рэшт вярнуліся дадому. Гэта такі досыць драматычны для нас сцэнарый. Я не думаю, што хтосьці да нас гатовы да тысячагоддзяў такой дарогі, але памятаем пра тое, што гэта магчыма. Магчыма заставаться самими собой, нават застаючыся па-за межамі своей родины. Я считаю, что единственное, что может нам сегодня помочь, это если белорусское общество, которое сегодня является просто группой разрозненных людей, начнет собираться действительно в гражданское общество, способное, первое, понять, какие у него есть проблемы как у общества, второе, понять, какой ресурс нужен, чтобы эти проблемы решить, и третье, это, соответственно, начать эти проблемы решать. Потому что сегодня мы очень много слышим про какие-то там абстрактные заявления, что все будет хорошо, никто не знает как, да, и мы при этом видим на слайдах огромное количество проблем, которые сегодня есть, политзаключенные, визы, то, что белорусская тема выходит из повестки и так далее и тому подобное, но эти проблемы никто не решит, кроме нас, потому что мы никому, кроме себя, не нужны, то есть абсолютно. Либо, как я уже говорил на панели, кто-то решит, но не так, как нам надо. Россия с радостью решит проблему Беларуси, но нам это не понравится. Да? Поэтому, если мы перестанем быть просто группой разрозненных людей и начнем собираться вместе в любом пространстве, в физическом, в цифровом, начнем аккумулировать ресурсы для того, чтобы свои проблемы решать, у нас что-то начнет получаться. То есть нам надо совершить вот этот переход от людей к нации. И это может начинаться с каких-то простых программ. Да? Это международное лобби, в котором вдруг появятся белорусские лоббисты, которых сегодня нет. Да? Или, например, какие-нибудь глобальные образовательные программы. Белорусская армия, да, это же тоже проблема. Если мы решим, что нам нужно эту проблему решать и финансировать какую-то свою армию, да, это же огромные деньги, никто не знает, где их достать, но это легко делается, если, там, не знаю, миллион белорусов решит, что это важно и решит это поддержать. Вот марафон политзаключенных показал, что, в принципе, солидарность сегодня остается. Поэтому мое глубокое убеждение – это совершить вот этот переход от того, что дайте нам, к переходу в стадию мы поняли, что нам нужно, и сами себе это обеспечим. Вот тогда я думаю, что мы перейдем на следующий уровень, в котором мы свои проблемы решать сможем. И новую Беларусь, соответственно, строить сможем. Вось гэткія адказы на пытанне пра канкрэтную дзейнасць, якой варта і трэба займацца нам сёння. Вось гэткія адказы я паспеў запісаць, пакуль не села батарэйка. Ці знайшлі вы штосьці, што сугучнае з вашымі думкамі, ці знайшлі штосьці новае, да чаго варта прыслухацца, альбо, магчыма, у вас ёсць свой уласны адказ на гэтае пытанне, што наагул сёння трэба і варта рабіць, каб наблізіцца, прыйсці вось да гэтай новай Беларусі, вызваліць нашу краіну, палітвязняў, урэшце зажыць нармальна гаспадарамі ў нашым доме. Калі ласка, напішыце ў каментарах, буду вам усім вельмі рады.